На мінулым тыдні 3 дні запар па небу шныпарылі дзіўна прыгожыя аблокі. Мяняючы паступова кірунак з паўднёвага захаду на захад паўночны, вятрыска вырабляў і рознага кшталту аблачыны. Чым далей, тым мудрэй. То раскідваў цьмяныя, амаль неакрэсленыя болачкі, то упарта штурхаў на ўсход разнаякія постаці нябесных звяроў, раз-пораз агаляючы выкшталцоныя колеры паднябесся. Увесь час я захапляўся сумесным штукарствам неба, вільгаці і ветру, утрапёна бегаючы са здымачамі то па палетках, то па паплавах, услед уцякаючым хмарам, а часам нават даганяў іх на машыне. Апошні, так бы мовіць, болкавы дзень часткова правёў на рэчцы, дзе пашчасціла заспець самы эпагей прыродных дзівосаў. Раз'яўляючы захапленне рот, ды пільна пазіраючы на здымачы, нават вудзільна губляў, вяртаючыся потым па сваіх слядах, каб зноўку паспрабаваць заняцца спінінгавым вуджэннем. Урэшце, хоць і нядоўга, але плённа парыбаліся атрымалася. Дапамог у чарговы раз, зацірушыўшы дожджык. Вырашыў так. Пабачыў нават ужо больш заспадзяванае, таму замест таго, каб працягваць выціраць кроплі пацярухі з аб'ектываў, варта брацца за снасці. Вятрэс тым часам не сцішыўся, і каб трапна закідваць у рэчку, а не на прыбярэжныя хмызы з баднякамі, спярша трэба было адшукаць утульны зацішок. Дакладней, працірабіцца да яго, бо дзе такая мясціна ёсць, я ведаў. Добра хоць кукурузу прыбралі, і замінаў мне у асноўным высачэнны трыснёг. Вось што сабе толькі гэтыя ачароты думаюць. Нарэшце ўжо ўсталяваўся зімовы рэжым, акурат ад пачатку снежня. Вада астудзілася і закаламуцілася, лятаючая жаміра знікла, шупакі размеркаваліся па звыклых бухтах-котлішах, а трыснёг як тырчаў стаўмя вышэй галавы, так нахіляцца і не думае, што на беразе, што ў вадзе. Напэўна, снегу чакае. Добра падхватнік вялікі прыхапіў, той, якім у чоўнік ладных шупакоў надоечы ўздзябурбаў. А зараз ім трысцёвыя цыбуры патырчакі расоўваў. Спачатку, каб праплішчыцца да ракі, а потым, каб хоць закіс зрабіць. Карацей, пэўны час прабавіў за падрыхтоўкай пляцоўкі. Але ж не дарма. Калі вада больш не падымецца, можна будзе і далей сюды прыходзіць. Бо атрымаўся гэтакі вударскі спрат. Ну і неўзабаве мае намаганні ўзнагародзіліся. Першы шупак, праўда, абмішуліў. Крануў прынаду слабенька, і я нават сваю фірмовую размашыстую падсечку не зрабіў. Так і ўцёк падшыванец хутка. А вось другі добра гвазнуў. Я ўжо і засумаваў па такіх дзяўбунах, бо сажалкавыя шупакі, якіх лавіў дагэтуль, паводзілі сябе досыць сціпла. Павудзільну зусім не торкалі, а хутчэй цягнулі. Вось тут, дарэчы, прыйшлася і зробленая прагаліна ў трыснягу, і падхватнік выкарыстаў як трэба, і здымачы зноўку спатрэбіліся. Так, нармальны шчупак, стандартны такі. Зараз будзем спрабаваць браць свой падхватнік. Опа! Опа! Есть! Ну во! Вось вынік берагавой рыбалкі. Зараз буду неяк выблытаваць. Ну вось, сябры, лагодны снежань дазваляе здзейсніваць вячэрнія шпацыры па рэчцы, пастаяць на адной, другой ямцы і злавіць вот такога шупака. Калі пашчасці, то зняць і дзяўбун, ці хаця б выважванне, потым сфотаграфавацца і адпусціць назад у рэчку. І пажадаць яму да новых сустрэч.